ще рано, напевно, ні. Ну, вже А майже далі можете пару хвилин. жовтий. А хто це поставив? Це ваші книжки? Ні, це я. А, ти поставив. Добре, дякую. Машиншит. Так, Я я- не виду, що все наші. У нас тільки одна, на жаль, запишена. Ага. А ви А что? А давай вы с немецкий поставим в основном? Да, я думаю, Нет, что нет, нет, я сказал Кольца, первый лицо. видишь. Или просто... І тут треба щось включити. Ви можете всі ставити. Інсталяція. Я можу так само хочу помахати Так, на що книжки. Я ще, да. Ти хочеш помахати? Так. Махай зараз. Так. Почекаємо. 3 хвилини. Нормально. Ну, я 5 хвилин назад анонсував, що буде зустріч, тому вже починається, як самі захочете. Готово? Тобі води даш? Тіна, ти готова? Води даш? А les impératifs? Це проходить. Non, impératifs. Тише. Немецкий день. Ну, это, где мы шла? Енцитокол. Я так припомню, коли буду переїжджати. Ну так може почнемо. Так? Отдельно микрофон, ну как, по Треба совести. подостіть, а Ну, типа брать в руки, типа просто поворачивать к себе. Можемо тоді брати в руки, так? Окей. Добрий день усім. Радий бачити вас на берлінській промові. Дякую організаторам цього фестивалю, які нас тут усіх зібрали. Вітаю вас на нашій сьогоднішній зустрічі, тема якої інша мова, і сьогодні ми порозмовляємо про те, як інші мови зміняють авторів і авторок, як вони зміняють перекладчиків, що вони наогул роблять з нами, читачами, людьми слова, і що це таке жити і працювати у стихії іншої мови. І сьогоднішня зустріча – це не просто розмова така абстрактна нейка. У нас сьогодні є конкретна героїня, це Юлія Тимофеєва. І на прикладі її творчості, її письменницької, перекладчицької праці ми сьогодні будемо говорити про інші мови і існування нас у інших мовах і літературах. І у нас сьогодні є ще одна гонорова гостя нашої зустрічі – це Тіна Вюншман. І почну я з представлення наших сьогоднішніх гостів, але довго я занадто говорити про це не буду, тому що сподіваюся, що все-таки більш цікаво нам буде розмовляти про мову, чим про наші досягнення. Короче, Тіна Вюншман, чоловік відомий, це перекладчиця білоруської літератури, одна з основних, одна з самих відомих перекладчиць білоруської літератури на німецьку мову. Тіна Вюншман, наприклад, переклала роман Єви Віжнавець «По що йдеш, вовче», роман, який мав розголос у німецькомовної простори, роман, який можна назвати поспіховим. Ось. Тіна Вюншман перекладала мої тексти, перекладала тексти інших білоруських літераторів. І Тіна вже не перший год працює з текстами, з творчістю Юлії Тимофеєвої. Вона перекладала Юліни вірші, вона перекладала Юліну так само п'єсу. Ось Тіна шмат працює над інтернет-перекладом, вона перекладає різну публіцистику, вельми шмат текстів зв'язаних з політичною ситуацією в Білорусі.
Яна працуе для партала Decoder, такі адзін з асноўных парталаў у нямецкамоўнай прасторы, які вельмі шмат піша пра Беларусь. Юля Тимофеева, паэтка, перакладчыца. Ну, у Юлі шмат творчых іпастасяў, насамрэч. Вось яна летась напісала п'есу, сваю першую п'есу, і п'еса зусім недавно, некалькі дзён таму, была пастаўленая купалаўцамі у Варшаве. Пастаўлена была, можна сказаць, з поспехам, паспяхова. Вось Юля піша вершы, піша дакументальную прозу, працуе в розных жанрах, і вось тут у нас на столе вось так прыгожа ляжаць амаль, напэўна, все Юліны кніжкі, але далёка не все. Насамрэч, Юліна кніжка «Менскі дзённік», вось у мяне тут і нямецкае выданне, нямецкі пераклад, вось там беларускі пераклад. Юліна кніжка «Менскі дзённік», прысвечаная паўсядзённаму жыццю ў Менску у 2020 годзе. Была напісаная ёй па-ангельску, яна сама яе пераклала на беларускую мову. Гэтая кніжка выходзіла ў перакладзе на шведскую, нарвежскую, нідерландскую, літоўскую, нямецкую мову. То бок такая, напэўна, адна з самых вядомых кніжак пра беларускія пратэсты 2020 году, найбольш, напэўна, перакладаная. І Юля сама перакладчыца, тут у нас ляжыць кніжка «Рэспубліка глухіх» Іллі Камінскага, амерыканскага паэта, якую Юля пераклала разам з Вальжынай Морт. Юліна паэзія перакладзеная на нямецкую мову, у тым ліку шмат вершаў пераклала Ціна Гюншман. Карацей, я абяцаў, што мы не будзем занадта засяроджвацца на прадстаўленні нашых сённяшніх удзельніц сустрэчы. І маё першае пытанне да Юлі, натуральна, будзе пра Менскі дзённік. То бок я ўжо сказаў, што кніжка была перакладзеная на самыя розныя мовы, напісаная ў арыгінале па-ангельску і перакладзеная аўтаркай на беларускую. І першае пытанне, насамрэч, абсалютна заканамернае і чаканае. Як ты, Юля, вот прыйшла да такой нечаканай і незвычайнай для беларускай літаратуры стратэгіі напісаць кніжку па-ангельску, а потым самой перакласці яе на беларускую. І насамрэч, што мяне, і, думаю, і вас таксама вельмі цікавіць, гэта ці адрозніваюцца гэтыя два тэксты. То бок, вось як змяняе твой тэкст іншая мова, нават калі гэтая іншая мова твая родная мова. Ці можам мы тут гаварыць, што пераклад все-таки ўплывае на змест? Добрый дзень усім. Я рада, што тут ёсць людзі, ёсць публіка. Дзякуй, што вы прыйшлі. Да твайго пытання, Альгерд. Напраўду, я напісала гэтую кнігу «Менскі дзённік», я напісала па-ангельску. І сёння вось у нас уже была размова, я подумала, што я просто, напэўна, нейкая авантурыстка. У тым плане, што я пагаджаюся збольшага, калі мне хтосьці прапануе нейкі літаратурны праект. Я спачатку пагаджаюся, а пасля думаю, як я гэта буду рабіць. Таму што ніколі не ведаеш, што можа здарыцца. З «Менскім дзённікам» атрымалася прыкладна такая самая гісторыя. Гэтая кніга нарадзілася з аднаго тэкста для Financial Times. Гэта быў верасень 2020 года, і яны шукалі кагосьці, хто мог бы напісаць эсэ пра тое, што адбываецца на менскіх вуліцах, то бок ад першай асобы. І я напісала гэты тэкст, даслала ім, тэкст выйшаў 1 кастрычніка і быў названы 1 кастрычніка. Хаця ясна, што гэта ўсё вялося ў ім пра падзеі хутчэй верасня. Але я вырашыла, што хто я такая, штосьці казаць Financial Times, і таму тэкст так і застаўся. З тым самым загалоўкам ён выйшаў у перакладзе на шведскую мову у буйной шведскай газеце, дзе яго заўважыў рэдактар аднаго з выдавецтваў Norstedts і звярнуўся да маёй перакладчыцы на шведскую Іды Бёргель з пытаннем, ці ёсць у мяне яшчэ гэтыя запісы дзённікавыя, таму што ён хоча выцаць дзённік. Ніякіх запісаў, натуральна, у мяне на той момант не было, таму што мы хадзілі на пратэсты, нам было не да таго, нагул падавалася, што проста у нас адняло мову, мы не ведаем, як гаварыць пра тыя падзеі, як гаварыць пра гвалт, як гаварыць пра пратэсты, ці мусім мы гаварыць нешта пра надзею, ці мусім мы гаварыць пра нешта пра паразу, пра перамогу, як нагул, то бок не было, мне выдаецца, такой мовы.
Хтосьці пісаў, Дмітрий Стросаў пісаў паэзію, Наста Кудасова таксама, я не магла пісаць паэзію на той момант ужо восень 2020 года, але я адчувала, што ў мяне ў галаве, я ведаю все гэтыя, я памятаю все, што было, практычна па гадзінах на той момант, і я хачу гэта все запісаць. То бок практычна я думала, што гэты дзённік існуе ў маёй галаве. І я сказала, што я хачу напісаць гэты дзённік, хоць у мяне яго не было, нам далі вельмі мала часу, усяго 2 тыдні. І за гэты час мы з Ідай Бёргель фактычна зрабілі невялікую шведскую кнігу. Я даслала і тэкст па-ангельску, яна тут жа перакладала, і такім чынам нарадзілася невялікая кніга. І пасля ўжо, калі мы з Альгердам з'ехалі ў канцы лістапада 2020 года ў Аўстрыю, я пачала задумвацца, ці не пісаць гэты дзённік далей, ці не пашырыць яго, таму што гэта былі толькі падзеі кастрычніка, верасня і лістапада, ці не пашырыць, не расказаць пра жнівень, напрыклад. І у лютым, сакавіку 2020 я працавала над версіяй, якая выйшла вось па-нямецку. 21 года, дзякую, Альгерд. Так, і тут уже ёсць падзеі жніўня, тут ёсць падзеі таксама сакавіка, калі мы ўжо жылі ў міграцыі. Ты пытаешься, што такая даўгая гісторыя, ну таму што гэта даўгая. Гэта кніга мае такую багатую ўжо гісторыю і расказвае як па-пісаным, правда? Так, але пераходзь ужо да беларускай версіі. Так, але ангельская мова тады на той момант дала мне магчымасць апісаць ўсё, што з намі адбывалася, без адчування такога моцнага болю. І тым не менш, тут, напрыклад, жнівеньскія падзеі толькі да 16 жніўня. Я больш проста не магла, у мяне здараліся нервовыя зрывы. Я плакала, казала, все, я гэта не буду пісаць. Которые прысутныя тут, яны памятаюць. Так. А пасля, калі я ўжо хацела, все-таки я вырашыла, што мусіць існаваць і беларуская версія таксама, і я бралася за яе пераклад некалькі гадоў. І толькі ў 2022 годзе, 2022-2023 гэта стала магчымым, калі... І тое, все роўна, разумееш, калі я гэта чытала, гэта была зноў рэтраўматызацыя пастаянная, таму вельмі шмат нерваў сышло на гэтай кніжкі. І, натуральна, ўжо гэтую кнігу, якая выйшла ў 2023, я ўжо рэдагавала, у тым плане, што я проста цэнзуравала. Я адсюль выкідала нейкія кавалкі пра нашых знаёмых, якія застаюцца ў Беларусі, паставіла літары замест імёнаў, напрыклад, хаця тут былі імёны, а тут ужо засталіся толькі літары. То бок можна сказаць, што беларуская мова паўплывала. Канешне, не толькі беларуская мова, але і сітуацыя ў Беларусі на той момант. Тут не толькі мова была адным з чыннікаў змены і цэнзуры, а натуральна развіццё падзей таксама. Калі прыйшлося проста прыбіраць некаторых людзей на гул, іх прыбіраць імёны, некаторых людзей на гул адсюль прыбіраць, каб не было ніякіх згадак, каб, не дай Бог, што з імі не здарылася, натуральна. А вось калі браць літаратуру ўсё-такі, ці адрозніваюцца гэтыя дзве кніжкі, і чым яны адрозніваюцца? Які варыянт табе, скажем, падабаецца больш? Які больш адпавядае тваёй задуме, ангельскі арыгінал або беларускі самапераклад? Я думаю, гэтыя два варыянты вельмі недасканалыя. Таму што ангельскую мову я не ведаю ўжо так цудоўна, гэта не моя родная мова, натуральна. І я не магу на ёй так свабодна гаварыць, але гэта была мова пасярэднік. Гэта была мова нейкая паміж мова, таму што гэта і не... Гэта кніга, яна як бы напісана нібыта па-ангельску, але ўсё роўна гэта не тая ангельская мова, на якой гавораць у США або ў Великабрытаніях і так далей. Гэта не мова, гэта антымова, напэўна, атрымалася. А беларуская мова, я вельмі доўга шукала нейкую інтанацыю, якой расказваць. То бок па-ангельску мне атрымалася знайсці гэтую інтанацыю адразу, напэўна. А па-беларуску я не змагла, я доўга яе шукала, якой я мушу быць, я мушу для сябе прыдумаць. Вот штука, разумееш, што это яшчэ такая рэч, што я тут гераіня, Альгерд тут герой таксама. Так, і мне трэба было прыдумаць, якая гэта гераіня. І па-ангельску я сябе прыдумала на той момант. І мне трэба было сябе прыдумаць па-беларуску, хто гэта, што гэта за жанчына, як яна мусіць паводзіцца, што яна мусіць гаварыць, што яна мусіць адчуваць. То бок у нейкай ступені гэта як бы
Аўтафікшн таксама. Усе падзеі тут рэальныя, і, можа быць, нашы адчуванні тут рэальныя, нашы паводзіны рэальныя, але ўсё роўна гэта такое не да канца дакументальная кніга, я б ўсё роўна сказала, як нагулся жанр аўтафікшн. Зразумела. Ну і, можа быць, завяршаючы вось гэтую тэму, все-таки тое, што ты напісала кніжку па-ангельску, мне здаецца, што дапамагло, паспрыяла таму, каб кніжка вельмі хутка з'явілася у перакладзе на іншыя мовы. Так? Калі б яна была напісана па-беларуску, то я не думаю, што працэс ішоў бы так, перакладу ішоў бы так хутка. Натуральна, вось гэтую кнігу, нямецкамоўную кнігу «Мінск так і Бух» пераклаў мой выдавец Андрэас Ростак. Я думаю, што пазней у нас будзе іншая дыскусія, дзе таксамаЦіна будзе браць удзел, Ніна Веля-Ральгерт, і мы будзем гаварыць пра пераклады замежнай літаратуры на на нямецкую мову, беларускую літаратуру на нямецкую мову, і я думаю, што імя Андрэаса і Эдыцыён фототапета яшчэ ні разу сплыве. Так, і... Какое это пытанне? Ну, што паспрыяла таму, што хутка вельмі. Так, і гэта кніга была перакладзеная вельмі хутка. Гэту кнігу пераклаў Андрэас, тут знаходзіцца перакладчыца. Тут знаходзіцца рэдактарка таксама нарвежскага перакладу. Кніга выходзіла па-нідерландску, кніга была перакладзена на літоўскую, але не выйшла ў выглядзе кнігі, она только была ў выглядзе па-шведску, так, я сказала. Натуральна, як бы, гэта паскорыла пераклады таксама. Калі была цікавасць, то адразу можна было рэалізаваць гэты праект. Так што вось, як мы бачым, калі хочаце, каб беларуская літаратура вельмі хутка трапляла ў замежныя выдавецтвы і трапляла да замежнага чытача, пішыце па-ангельску. На сваёй каравай ангельскай мове. Так, заўсёды знойдзеце вельмі хутка і выдаўца, і перакладчыкаў, і чытача, насамрэч, у заходніх краінах. Ціна, мы пераходзім да цябе, і маё першае пытанне таксама, мне здаецца, ну, яго трэба задаць. Ты адна з найвядомых, найактыўнейшых перакладчыц з беларускай на нямецкую. Як ты прыйшла да гэтага? Як вось ты пачала свой шлях як перакладчыца менавіта з беларускай? У Нямецчыне не так шмат перакладчыкаў. Я б сказаў, што можна пералічыць па пальцах адной рукі людзей, якія перакладаюць беларускую літаратуру менавіта на нямецкую мову. Так. Дякую за запрошення. Я у першу чергу я б казала, що я славістка, і тільки пізніше, якби, може, 2 роки тому, коли вийшла перший, роман «Вишневець», я так наважилася сказати, що, може, так, я і перекладчиця. І так, я славістка, я вчилася у Дрездені, тоді славістика у Німеччині ще була криху мацнейша, у нас ще була можливість, наприклад, вчитися української, болгарської і так само навіть криху білоруської. Я тоді часто їздила у Білорусь, але мої якби перші слав'янські мови були з школи ще російська і потім польська. І це мені, звісно, допомогло, якби бути у Білорусі і знати русскую і польською. І я якби вирішила, що можу довідатися більше про Білорусь тільки тоді, коли я так само розумію білоруською. І я завжди, думаю, що ти колись вже розказала, що коли перший раз там жила якби одна у таким як to internat u Horodni, gdzie ja преподавала niemiecki 6 tygodni i глядела телебачення, і там було надвор'я, і мені настільки подобалося це слово, і це завжди, коли ведеш польську і ведеш русську, ти все-таки не ведеш, що таке надвор'я, і тому може слово надвор'я. Каким будет твое первое слово? Ну, это такое слово ключ для меня. Це я вирішила, що щоб завжди розуміти Білорусь,
трэба і вывучаць эту мову. Тады это, конечно, яшчэ не было так легко, як цяпер, калі ёсць онлайн-слоўнікі, падкасты, камунікат, дзе можна скачаць усе, у прынцыпе, кніжкі, якія цяпер цікавяць, а тады яшчэ трэба было хадзіць па букіністам, каб знайсці якосьці стары слоўнік. Але я потым вырашыла, што і яшчэ крыху далей вучылася ў Менску і даведалася, што ёсць яшчэ іншыя людзі, напрыклад, Андрей Бöhm тады быў у Менску і ўжо перакладаў, і былі калегі, якія напісалі першую граматыку беларускай мовы для замежных студэнтаў. Это таксама было вельмі важна, што былі дзе ініцыятывы ўвогуле напісаць лербücher. Подручники. Так, подручники. А далей, конечно, быць перакладчыкам — это адна з магчымасцяў, калі ты славіст. І на першыя гэтыя семінары для літаратурнага перакладу я ездила з польскай мовы. Значыцца, на пачатку, кажам, таксама першыя спробы там перакласці вершы, гэта ўсё было з польскай. І толькі пасля, канешне, было ясна, што у прынцыпе вельмі мала хто перакладае з беларускай. І так, і я далей спрабавала, але наважыцца казаць, так, я сапраўды перакладаю. Яшчэ было важна, што 10 гадоў таму у лейпцігскім кірмашы 3 гады падряд быў такі фокус на беларускую, украінскую, польскую літаратуры. І тады выйшла шмат тэкстаў у журналах, напрыклад. І тады быў Клінаў, быў Макцінович, быў уже Зарока на шыбеніцы Багаревіча. Але до гэтага, пра гэта можам пасля размаўляць, вось гэты імёны. Але, напрыклад, вельмі мала было перакладаў жаночай літаратуры. Можа, настолькі працыклі. Дякую, Ціна. Ціна, як я ўжо сказаў, пераклала п'есу Юлі Тимофеевай пад назвай «Экстрэмісты». І гэтая п'еса, яе прэм'ерная чытка адбылася летась у Берліне ў тэатры Максіма Горкага. Потым у Любліне недавно, як я ўжо сказаў, купалаўцы паставілі гэтую п'есу ў Варшаве. І вось, Юля, пытанне да цябе. Калі рэжысэр, калі нейкі тэатр бярэ твою п'есу, твой тэкст і ставіць яго на сцэне, то гэта таксама, напэўна, я лічу, гэта можна лічыць перакладам. Гэта тэатральная мова, мова тэатру, сцэнічная мова, гэта таксама іншая мова, в якой ты раптам апынаешся як аўтарка. Вось, ці не магла бы ты падзяліцца сваім досведам драматургічным? Што адбываецца з тэкстам, калі ён раптам перакладаецца на сцэнічную мову? Як ён змяняецца? І ці задаволена ты наогул? Як увасабляецца твоя сцэна, твоя п'еса на сцэне? Гэтая п'еса таксама была ў нейкай ступені авантурай. Я спачатку пагадзілася удзельнічаць у праекце. П'еса была часткай праекту While History Writes Itself у тэатры Максіма Горкага ў Берліне, тут. Мы працавалі разам, мы працавалі групай. Гэта былі аўтары, драматургі і драматургіні з Малдовы, Украіны, Грузіі, Харватыі і Сербіі. Я была адзіная, хто не меў ніякага драматургічнага досведа да таго, таму мне было вельмі цікава камунікаваць з маімі калегамі. І адна з рэчаў, якая была такім ключом да мяне, як пісаць наогул для тэатра, на што звяртаць увагу, гэта тое, што сказала Саша Мар'яна Зальцман, такая нямецкая габрэйская пісьменніца. Яна сказала, што
што мы мусім увесь час думаць пра цела на сцэне. То бок, калі мы пішам гэты тэкст для тэатра, мы заўжды мусім браць пад увагу, што будзе цела, якое рухаецца. Вось гэты рух цела. І гэта было для мяне такім ключом. Гэту п'есу я заснавала на сваёй гісторыі ў нейкай ступені зноў. Мой брат Пятро Марченко, Юля Марченко былі зняволенымі, былі палітычнымі зняволенымі ў Беларусі, музыкамі. І калі іх вызвалілі, я з імі пагаварыла пра гэта, але таксама ўключыла туды сваю частку чалавека, сястры, якая чакае брата, якая знаходзіцца ў замежжы, піша лісты, якія не даходзяць. І гэта такая п'еса хутчэй пра сувязь. І ведаеш, калі я ўжо пісала гэты тэкст, я ўсё роўна разумела, што ён мусіць быць перакладзены. Ты кажаш, што пастаноўка драматычнага твора — гэта пераклад у нейкай ступені. Так вось гэта тэкст, які мне, я б сказала, не існуе практычна без пераклада. Безумоўна, п'есы выходзяць таксама на паперы, але не ў Беларусі, хаця ў Беларусі таксама, там была зборнік п'ес. Але ад пачатку ён задумваецца як тое, што мусіць быць перакладзенае на сцэне. І ўжо было, скажем так, 3 пераклады, я бачыла толькі 2. Безумоўна, гэта вельмі цікавы досвед. Гэта сэрца б'ецца. Што з ім зробіць? Працягваць. Што табе кажа твоё сэрца? Ты хочаш напісаць яшчэ адну п'есу? Я хачу, але я не ведаю, ці штосьці атрымаецца. Але так у мяне ёсць, безумоўна, задума. Я спадзяюся, што атрымаецца. Ціна, ты хацела пракаментаваць неяк? Так, як ці не перакладалася, і ці адрозніваецца пераклад драмы. Ці ёсць у цябе нейкія адносна гэтага каментар? Я просто мела это, не пра Юлю, але вось роман «Вешнавец» таксама нядаўна паўстаў як п'еса альбо чытка. І гэта быў такі момант, калі я думаў, добра, хай гэта таксама з нямецкага тэксту як бы чытаюць, хай цяпер жыве. І я думаю, я раблю іншыя рэчы, але за тое, што ёсць гэтыя кнігі і тэксты, каб яны знайшлі як бы новыя шляхі і інтэрпрэтацыі. І я думаю, што вось факт, што не можна ўжо следзіць за ўсім, што робяць з тваімі вершамі і кніжкамі, гэта добра. Это показывает, что это вельми, это, як J.K. Rowling же так сама не ведает, что як бы робится со своим проектом. Тому это, в принципе, это добро. А вось слухай, правда, як выглядае беларуская літаратура з нямецкай перспектывы? Вось ты нямецкая перакладчыца, ты немка, ты жывеш у Нямецчыне, працуеш у Нямецчыне. Як наогул, вось, якой яна выглядае? Еўрапейская, або нейкай такой экзатычнай? Ці дастаткова яна цікавая, або, магчыма, шмат у чым другасная, або вельмі трэба доўга шукаць нейкіх цікавых аўтараў? Самае цікавае для мяне гэта як яна знайдуе свае шляхі, што як бы нават у сітуацыі не безвыходнасці, але як бы у дрэннай сітуацыі яна ўсё-такі з маёй перспектывы з кожным годам росне, развіваецца. І калі бачу на актыўнасць беларускіх выдаўцоў, гэта вельмі это ўражвае. І так, гэта сіла, мне здаецца, гэтай літаратуры, што яна заўжды знойдзе новыя шляхі, што як бы таксама
no, jest nie tylko poezja, ale tak samo drama, jak to, no, teksty, drama, jakby no, u Polsce, to było na białoruskiej mowie, tak, ale tak samo, że jakby na polską mowę перекладывается. I я думаю, что то есть, что ты питаешь, что ну, не треба завжди порівнювати білоруську літературу з іншими літературами. Вельми важно не порівнювати білоруську літературу з сусідом, але я завжди, наприклад, думаю там про латишську, про славянську, треба більше довідатися про те, як вони працюють. І, наприклад, я колись після дискусії про білоруську мову мала вельми цікаву розмову про латишську літературу і замітила, що ну, добре, я славіст 25 років, але я нічого не веду про латишську літературу, і було настільки цікаво там порозмовляти з перекладчиками, з перекладниками латишської літератури на німецьку, бо вони у нас шмат, якби, ну, якби ситуація не вельми сприятна, якби для этого. Я думаю, что, ну, в принципе, я еще, у нас еще добрые можливості. Треба порівнювати. Ну, але треба ведати з ким. Я особисто лічу, що вони знаходяться у значно лепшим все-таки становищі, бо, скажімо, Латвія, там, Словенія, країни, які ти згадала, Альбанія, наприклад, там, ось такі країни, з якими ми себе можемо порівняти, там держава, де держава підтримує літературу, тобто дає які гранти там, на переклади. Ось ми існуємо, як ти сказала, білоруська література, улічуючи ті умови, в яких вона існує, і вона правда розвивається, не глядячи ні на що, хоча й насуперек, чим дякуючи обставинам. Юля, ти хотіла задати питання Тіні? Ну, в принципі, Тіна відказала, я просто хотіла так само прокоментувати, що недавно, наприклад, ось той же самий Андрес Ростак брав уділ у нейкай праграме, так, накіраванай на нямецкіх перакладчыкаў, якія перакладаюць з латышскай мовы. Латышская дзяржава возила іх у Латвію, показывала ім бібліятэку, ладзіла сустрэчы з аўтарамі, такія бліц-сустрэчы, так што, в прынцыпе, у гэтым плане у іх все нашмат лепш. Я маю на увазе, што нейкая падтрымка дзяржавы так ёсць, а мы так самі прарастаем, хто як можа. Але я хацела цябе запытацца, чым направду можа быць цікавая беларуская літаратура нямецкаму чытачу? Вот менавіта цікавая, не без параўнання. Вот што ёсць такога ў ёй незвычайна, калі ёсць, на твою думку? Што можа зацікавіць нямецкага чытача? Стільки різних читачів. Я думаю, є це, які люблять читати романи про історію, але тут, звісно, є так, що німці не ведають шмат про історію на якби Восточної Європи, скажімо, у 18 столітті, тому так криху, може, jakby trzeba z naszej perspektywy opisać, bo im potrzebny больше Hintergrund, no, больше informacji jakby. I jest ludzie, którzy lubią czytać romany pro kochanie, prosto dobre historie fantasy, jakie, конечно, могут, коли они там отбываются у Менску. Чому не? Мне здається, але я заправді не вельми добре, я не можу казати, що вельми добре продається. Це, думаю, 50% так само залежить від маркетингу. To jest, kiedy ty masz knigę, białoruską knigę u перекладе i robisz veľmi dobry
jakby masz шмат грошаў, якія можаш інвеставаць за тое, каб усе газеты напісалі пра кнігу рэцэнзіі, тады яна можа прадаецца. А калі ты маеш цудоўную кнігу, але не робіш рэкламы, яна ляжыць. Значит, гэта не толькі пра über den Inhalt, пра змест, але таксама пра эканомію і пра рэкламу. Што яшчэ? Можа пазней, калі размаўляем пра тое, што ўжо перакладзена, можна размаўляць пра тое, якія кнігі былі паспешныя, і з гэтага вывесці штосьці, калі можна. Так, чаму б не, мы яшчэ закранем гэтае пытанне, калі застанецца час. Я вось зараз... А можна яшчэ? Магчыма, гэта ўжо поспех, што столькі кніжак ёсць. Мы ж тут маем там, калі гэта ўжо... так, ужо цэлая бібліятэчка ёсць. 5-6 кніжак Юліі Тимофеевай. Это ўжо штосьці так. Гэта будет яшчэ. Мы з Юліяй былі ў бібліятэцы, выступалі Альбертына, у Лейпцигу, і там у гэтай універсітэцкай бібліятэцы там, напэўна, самая поўная калекцыя сабраная перакладаў беларускай літаратуры на нямецкую мову. Вось, то бок проста некалькі стэляжоў, дзе практычна все, што выдавалася па-нямецку з беларускай літаратуры, стаіць, і гэта, в прынцыпе, ўнушае пэўны аптымізм. То бок не так і мала было зроблена за апошнія гадоў 30-40, я не ведаю, магчыма, нават 50. Я хацеў сказаць толькі вельмі коротка пра тое, што я сижу, мадырую гэтую цікавую, мне здаецца, вельмі сустрэчу з цікавымі аўтаркай, перакладчыцай, гляжу на вас і ці адчуваем мы значнасць гэтага моманту, насамрэч гістарычнасць гэтага моманту. Я калісьці жыў в Нямецчыне з 2007 по 2013 год, і ситуація была абсалютна іншая. То бок тое, што цяпер адбываецца, было цяжка сабе нават уявіць, каб сидзела перакладчыца з беларускай мовы, беларускай літаратуры Ціна, якая па-беларуску в Берліне, на беларускім фестывалі ў Берліне, разважала пра беларускую літаратуру, і нам было пра што пагаварыць. То бок штосьці змяняецца. Працэс ідзе, і няхай павольна, але штосьці змяняецца ва ўспрыманні беларускай літаратуры ў Нямецчыне. Вельмі шмат робіцца ў галіне перакладу. Дзякую усім, хто прычыняецца да гэтай нялёгкай справы. Я скарыстаюся сваёй ролі мадэратара сёння і задам пытанне Юліі Ціне. Это пытанне, якое мяне хвалюе практычна ўсё маё дарослае жыццё, ўсё маё сталае жыццё. Паэзія і яе пераклад. Ціна пераклала вельмі шмат вершаў Юлі з розных кніжак. Тут ляжаць Юліны зборнікі паэзіі, выдадзеныя ў Нямецчыне. Яны чытаюцца, Юля часта выступае з гэтымі вершамі. Ці магчыма гэта праўда? Мяне гэта найперш цікавіць самога. Ці магчыма, в прынцыпе, перакладаць паэзію? Ці карэктна тут гаварыць, што паэзія перакладаецца? То бок, мне здаецца, што паэзія все роўна арыгіналы страчваюць штосьці ў перакладзе. Магчыма, калі мы кажам пра музыку, пра рытм, пра нейкія такія няўлоўныя, вельмі тонкія рэчы, якія в перакладзе гучаць або абсалютна інакш, або даўбляюцца. Як вы лічыце? Як ты, Юля, як твой... Можа быць, Ціна, можаце. Я пачну, і я кажу так, гэта магчыма, гэта мой адказ. І магу дадаць, то, канешне, штосьці можа губляцца, значыць, часам можа гэты пераклад, ён перадае толькі 70% таго, калі так
квантитативна глядача. Але бываюць таксама ёсць магчымасць 120%, якби калі знойдзеш штосьці, што не ў арыгінале, але якби якая там może u niemieckiej mowie jest super przygorzałe słowo, jakie możesz dodać. I jeszcze dla niemieckiego czytacza to odczuwa się jeszcze na szmat bardziej, czym dla białoruskiego czytacza. Ale jakoś tak, to możemy, my zobaczymy, że książki jest, tam coś Ну, тут напрошується одразу питання, на яке, можливо, і Юля так само захоче відказати. Ну ось ми говоримо про верлібри. Ми ось зараз обмірковуємо це питання. Ми маємо на увазі все одно верлібри, а ось рифмована поезія, наприклад. Як можна її передати у перекладі? Всі її прихожості рифмом. Її не можна. Значить, ми все-таки некий пласт поезії, некую частку ми тут ігноруємо. Зразумела, конечно, мы ігноруем часам, але лепш, каб верш быў, чым яго не было. Гэта па-першае. Па-другое, ты кажаш, вершы пішуцца. Вот мне гэта вельмі спадабалася. Вершы пішуцца. Пераклады таксама мусяць пісацца. То бок гэта не проста робяцца, яна таксама мусіць пісацца. Разумееш? Не. Ну, Ольга просто не лічыць себе перакладчыкам. Я страшна... Ёсць перакладчыцкі опыт. Ведаеш, ну, я таксама перакладчыца... Я таксама перакладчыца паэзіі, і я люблю гэты працэс, напэўна, люблю нашмат больш, чым вынік. Таму, можа быць, я не задаю сабе такіх пытанняў. Таму што мне падабаецца гэты працэс чытання. Я не ведаю, як Ціна гэта ўспрымае, але мне, калі мне вельмі падабаецца верш, мне хочацца яго перакласці, гэта значыць, мне яго хочацца прачытаць, мне хочацца яго раскласці на ўсе часткі, залезці паміж словамі, залезці паміж літарам, паміж сэнсамі, знайсці, што там унутры. Вось мне падабаецца асабіста гэты пераклад. Я хацела крыху, можа быць, расказаць пра пераклад вось гэтай. Недаўна самая апошняя кніга перакладная паэтычная, якая выйшла, гэта Рэспубліка глухіх Іллі Камінскага, яна тут прадаецца ў выдавецтве Скарыны. Мы гэтую кнігу перакладалі разам з Вальжынай Морт. І гэта быў таксама вельмі цікавы досвед. Вальжына паэтка, беларуская, беларускамоўная, але англамоўная, якая жыве ў ЗША. Ілля Камінскі – гэта аўтар таксама амерыканскі, які нарадзіўся ў Адэсе і ў маладым зусім узросце, у дзіцячым узросце прыехаў у ЗША. Гэта такая прыпавесць Рэспубліка глухіх. І мы з Вальжынай у гэтай прыпавесці па-ангельску таксама, ведаеце, Ілля ўстаўляў нейкія жарты, анекдоты савецкія ўстаўляў. І, напрыклад, калі мы абмяркоўвалі з Вальжынай, як гэта перакладаць, хоць гэта як бы паэзія, мы некаторыя рэчы проста выкідалі. Таму што яны, на думку Вальжыны, напрыклад, шкодзілі б гэтай кнізе, калі б яе чыталі беларускамоўныя чытачы. То бок эфект быў бы не той, што атрымліваў і атрымлівае англамоўны чытач, той, для якога, напрыклад, ангельская мова родная. Мы замянялі іх нейкімі іншымі жартамі, мы замянялі нейкімі іншымі сваімі вобразамі. І вот, як ты кажаш, 120%, вось мы рабілі гэтую кніжку на 120%. Яна, як бы, я б сказала, што гэта адэкватны пераклад, хаця мы там таксама некаторых частак не хапае, але, тому што мы таксама выкідвалі. Але гэта я все-таки лічу адэкватны пераклад, і які мы паспрабавалі, каб тэкст пісаўся, а не проста рабіўся. Разумееш? Я думаю, што гэта магчыма, і рыфма, можа быць, тут не самая... Я б, напэўна, не взялася за такі вельмі складаны рыфмаваны тэкст. Я была б зачаравана яго прыгажосцю, я люблю рыфмаваную паэзію на розных мовах, але, можа быць, я проста не взялася так, таму што, можа быць, я чытала б, да, без перакладу. Але не думаю, што часам не рыфма самая складаная, што можа быць у вершы, все-таки. Ты так ужо правакатыўна нам тут падкідваеш гэтым верлібрысткам. Ну, такая праца у мяне сёння, да. Падкідваць верлібрысткам трошечки.
Але я б сказала, што таксама з гэтых перакладаў паэзіі я асабіста сілкуюся. Я сілкуюся для таго, каб пісаць сваю. Я не тое, што мне вось вельмі дзіўна, як я цяпер слухаю падкасты, маладыя паэты, паэткі расказваюць, як яны нікога не чытаюць, таму што яны баяцца свой стыль класны, цудоўны, які яны знайшлі ў 20 гадоў, яны баяцца яго сапсаваць. І я гэтага проста не магу зразумець, як вы можаце не чытаць паэзію, калі вы яе пішаце. Я гэтага не... І для мяне гэты пераклад як вельмі глыбокае чытанне, вельмі важны для таго, каб сілкавацца пісаць сваё. Я не ведаю, дарэчы, ці ты не спрабавала сама пісаць паэзію? Не. Я гэта, можа, спрабавала, калі мне было 16 гадоў, і гэта хапала. І потым для мяне гэта, ну, можа, з тых часоў я добра ведаю. Думаю, што гэта быў цікавы час у жыцці, як бы шмат чытаць паэзію і крыху яе ведаць, але я б сама нічога не напісала, але можа пазней, гэта ж, ну... Добра, будзем чакаць. Але не, я думаю, што максімум гэта short stories. Так. Добра, Ціна, вось такое пытанне я табе хацеў бы задаць. Што вот ты вот шмат працавала з Юлінымі тэкстамі, што ў іх вот адметнага, што ты бачыш як перакладчыца, з чым яны вылучаюцца, як вот праца з імі, в чым яе спецыфіка працаваць з вершамі, напрыклад, Юлі Тимофеевай? Я магу проста сказаць, чаму мне вельмі падабаецца, і я б казала, чаму я люблю перакладаць ці вершы, бо я іх бачу больш як вельмі кароткія апавяданні, як кожны верш, ён як... Сюжэтны такі, так? Ну, так, мы гэта, якби ми розмовляли про тое, які верші будемо читати, я казала, ось це там, где парк, коні, сніг, то, значить, я бачу, якби, картину, і гэта, ну, з кожним віршем, якби, є такий маленький світ, який, я, здається, вельми, ну, це просто вельми прихожа мати можливість це передати на іншу мову. Так. Юля, магчыма, ты коротко раскажаш пра вось гэтую фотакнігу, вельмі незвычайнае выданне, якое ты маеш па-нямецку і па-беларуску, гэта білінгва, так? Так, акрамя вершаў, а таксама дакументальнага дзённіка, па-нямецку у мяне таксама выйшла вось такая кніга «Мінск, die Stadt, die ich vermisse». Мінск, горад, якога мне не стае, гэта фатаграфіі і вершы. Вершы па-беларуску і па-нямецку. І гэта, дарэчы, яшчэ адна кніга, якую напісала па-ангельску. Я ўвесь час пра гэта забываюся, таму што тут вершы з аднаго боку, а з другога боку такі аповед. Пра Мінск тут дзве, можна сказаць, такія сюжэтныя лініі. І адну з іх, дзе такі аповед хутчэй, я пісала па-ангельску для таго, каб направду знайсці лягчэй перакладчыцу. І пасля, калі гэта кніга выйшла, для того, каб гэта кніга выйшла, я перакладала з ангельскай, сваёй ангельскай мовы зноў на беларускую. І тут па-ангельску і па-беларуску, але аказваецца, што па-нямецку і па-беларуску, это аказваецца, што это два пераклады, з тэкста якога практычна не існуе. Зноў, вось гэта паміж мова. У кнігу ўвайшлі фотаздымкі, якія я рабіла ў Менску з 2016 па 2020 год. Гэта ўсё сканчаецца фотаздымкамі пратэсту. Я старалася, тут ёсць фотаздымкі, якія я рабіла, калі мы з Альгердам былі на вуліцах. Але гэта таксама такая меланхалічная кніга. Мне падаецца, Менск вельмі меланхалічны горад, прынамсі быў тады, а цяпер, напэўна, калі гартаеш, яшчэ больш. Гэта ўсё завастраецца 4-гадовым расстаннем, скажем так. Вось, не знаю, што тут яшчэ сказаць. Дзякуй, часу у нас уже не так шмат, у мяне ёсць да вас яшчэ па адным пытанні, але
Так. Перед тым, як задаць свае апошнія пытанні сёння, я б хацеў нагадаць, што ўжо зусім хутка, па-мойму, о 14:30 у нас пачнецца на пляцоўцы А, мне здаецца, так, гэта там наверсе, у нас пачнецца вельмі цікавая размова, в пэўным сэнсе працяг гэтай размовы, але мы пойдзем трошачкі в іншы бок, это ахвяры і сведкі, то бок моя правакатыўная тэза, што на захадзе беларуская літаратура цікавая толькі як выказванне ахвяраў або сведак. Вось, мне вельмі цікава, як Ніна Веллер і Ціна адрэагуюць на маю маленькую правакацыю. Юля будзе мадэраваць гэтую сустрэчу, так што запрашаю ўсіх. І мае апошнія сёння пытанні. Ціна, магчыма, ты бы сказала, вот, што б ты хацела пабачыць бы, магчыма, па-беларуску, творы якіх нямецкіх аўтараў па-беларуску. Бо нямецкая літаратура як бы прысутная ў беларускіх перакладах, яна ёсць, яна перакладаецца даволі актыўна, але я думаю, што вельмі шмат цікавага, што ў нямецкай літаратуры ёсць цяпер, абсалютна невядома беларускамоўнаму чытачу. Так, тут снова pytanie, за что я могу быть специалистом. Конечно, я читаю на немецкой, я могу сказать, что мне подобается. Это, конечно, так само, это, не ведаю, может, все у моем жизни больше связано с усходом, чем с западом, але я записала Саша Станишич, Ярослав Рудиш и Нино Харачвили. Это все авторы, які теперь пишут на немецкой. Может, вы их усіх ведаете про Чехию, про Боснию и про Грузию, але якби с немецкой перспективы, и может это так само отказ на то, что читают немцы, коли якби передаваць опыт альбо веду пра сваю страну з перспектывы нямецкай, і гэта магчыма калісьці таксама у вас якби будзе такой падыход, але это гучна, але думаю, ты вельмі даўно якби альбо доўга жыў у Нямецчыне, ты ў прынцыпе маеш гэтую перспектыву, і тады можа гэта лепей, калі ты знойдзеш адказы на гэтыя пытання, а не я толькі магу параіць той же. А яшчэ я, напрыклад, шмат чытала пра таксама твоя тема, напрыклад, 90-е, альбо астатнюю кнігу пра горад Hoyerswerda у Kinder aus Heu. Гэта такая больш такі дакументальная кніга пра жыццё у горадзе, які быў пабудаваны ў гадах 60-х разам з большим энергіkraftwerk, электростанції. Там якби пабудавалі штосьці вроде, кажем, шабаны і маліновку разом у маленькім мястэчку, і там жылі, якби там было 50 000 людей, толькі маладых людей, а цяпер там жывуць толькі старыя людзі. Гэта вельмі цікавая гісторыя, і гэта, думаю, ёсць шмат у усходна-нямецкай гісторыі, што можна параўнываць з гісторыяй Беларусі. Таму я думаю, это такія темы, пра якія ў гэтым кантэксце таксама магчыма размаўляць. Дзякуй, Ціна, дзякуй за імёны, якія ты назвала. Я з табой згодна, гэта вельмі цікавыя аўтары. Вот зараз, нехто тут ёсць, хто піша па-беларуску або хоча пісаць па-беларуску, вот он наслухаецца сёння нас і зробіць цалкам лягічную выснову. Навошта пісаць па-беларуску, калі можна пісаць па-ангельску ці па-нямецку і быць паспяховымі аўтарамі. Навошта мы мучаемся. Але ў нас вельмі мала часу, я думаю, 10 хвілін, і мы хочам прысвяціць іх чытанню вершаў і невялікаму аповеду пра кніжку, якую напісала Юлія, она яшчэ не выйшла. Слова аўтарцы. Так, мы сегодня с Тиной почитаем некалькі вершаў з новай паэтычнай кнігі. Ёсць назва, але я не ўпэўнена ёй, таму не будзем гэта гаварыць. Гэта кніга прысвечаная маёй сям'і і ў нейкай ступені маім сувязям з Нямецчынай. Таму што гэта краіна, падавалася, дзе там Беларусь, дзе там Нямецчына, але аказваецца, у мяне, напрыклад, ёсць сувязі
Мой дзядуля быў прымусовым рабочым, фактычна рабом тут у Нямецчыне, калі быў падлеткам. Або сястра майго іншага дзеда таксама працавала тут. І пасля гэты мой дзед вярнуўся ў Беларусь. І атрымаўся мой бацька, і гэтак далей. А сястра майго іншага дзеда, якую таксама прыгналі сюды на працу ў Нямецчыну, была ў іншым месцы. Яна, напрыклад, з'ехала ў Канаду. І ў яе зусім іначай склалася жыццё. І вось у гэтай кнізе я выкарыстоўваю таксама гісторыі маёй сям'і, але і таксама пішу пра свой уласны досвед жыцця ў эміграцыі, у выгнанні, у экзіле. І мы з Цінай пачытаем некалькі вершаў, так? Я баюся, што дарога, якой я іду, нікуды мяне не вядзе. Што гэта тулянне будзе бясконцым, што ў мяне ніколі не будзе дому з цяністым садам, пухнатым сабачкам і вялізнай бібліятэкай. Ведаеш, баяцца не варта. Все пуцявіны вядуць туды, дзе стаіць ён, твой дом. Ты яго не прапусціш, не схібіш, гараць, яго шырокія вокны, вітаючы ў цемры райскага саду. Праходь жа смялей, смерць абдыме цябе, як родную, і выпіць налье з дарогі. Ich habe Angst, dass der Weg, den ich gehe, mich nirgendwo hinführt, dass er ein endloser Irrweg ist, dass ich nie ein Zuhause haben werde mit einem schattigen Garten, einem flauschigen Hund und einer riesigen Bibliothek. Du musst keine Angst haben. Alle Wege führen dahin, wo dein Haus steht. Du wirst es nicht verfehlen, nicht fehlgehen. Seine großen Fenster sind hell erleuchtet und grüßen dich im Dunkel des paradiesischen Gartens. Komm nur herein, der Tod wird dich wie eine Schwester umarmen und dir einschenken nach dem langen Weg. Заўсёды быць чужой. На кожнай галінцы, куды ты нанач мосцішся, на кожнай мове, якую п'еш, каб паразумецца. Не быць сваёй нідзе, ні ва ўласным целе, ні на зямлі бабуль, ні ў небе вераснёвым, прапахлым востра попелам і пылам. Ты – блудная дачка. Калі аднойчы за браму выскачыла і пайшла, схаваўшы страх, як хлеб за пазуху, яго і будзеш шчыпаць па крошцы, ім і будзеш дзяліцца з такімі ж, як сама. Наперад крочыць, аглядвацца назад, ніколі не забываць, адкуль ты і што ты бачыла па той бок небакраю. Ніхто табе авечку не заб'е, ні курыцу, ніхто цябе ў найлепшыя уборы не адзене. Ідзі, адкуль прыйшла, нават калі адсюль. Ідзі адсюль. Immer die Fremde, auf jedem Zweig, auf dem du landest, in jeder Sprache, die du trinkst, um zu verstehen. Nirgends dazugehören, zum eigenen Körper nicht, zum Land der Großmütter nicht, zum Septemberhimmel nicht, der beißend riecht nach Staub und Asche. Du verlorene Tochter, hast du erst einmal das Haus verlassen, bist losgezogen, die Angst wie ein Brot am Busen versteckt, dann wirst du sie Stück um Stück zerbröseln und sie mit solchen teilen wie dir. Geh voran und schau zurück, vergiss nie, woher du kommst und was du sahst jenseits des Horizontes. Niemand schlachtet dir ein Lamm, niemand ein Huhn, niemand kleidet dich in die besten Gewänder. Geh dahin, woher du gekommen bist, selbst wenn das hier ist. Geh weg. Ну і апошні верш. Голубятня ў Масюкоўшчыне. Памятаеш тую голубятню ў нас на раёне? Не ведаю вуліц, там яшчэ школа ці дзіцячы садок за агароджай. Звычайная голубятня, складзеная з металічных лістоў, фарбаваных зялёным. Птушкі на даху буркаталі як дома, пер'і раскідаўшы між белых паследкаў. Памятаеш, мы стаялі і моўчкі глядзелі. Быў вечар. Думаю, ранні вечар нядзелі. У апусцелым двары вецер шорхаў у лісці і пахла смажаным салам з суседняга дома. А потым мы далей пайшлі, за рукі ўзяўшыся. Памятаеш? Я ўжо таксама не памятаю. І ці праўда была голубятня ў Масюкоўшчыне, ці можа ў зялёным лузе, і ці праўда была нядзеля, і ці праўда быў вечар, і ці праўда там нехта жыў, як некалі мы.
Weißt du noch, dieser Taubenschlag in unserem Kiez? Ich weiß die Straße nicht mehr. Da war auch eine Schule und ein Kindergarten mit Zaun. Ein einfacher Taubenschlag, zusammengesetzt aus Metallplatten, grün angestrichen. Die Vögel gurrten auf dem Dach, wie zu Hause, verteilten Federn zwischen ihren weißen Hinterlassenschaften. Weißt du noch, wie wir standen und schweigend schauten? Es war Abend, ein früher Sonntagabend, glaube ich. Im menschenleeren Hof raschelte der Wind mit dem Laub und aus dem Nachbarhaus roch es nach gebratenem Speck. Dann liefen wir weiter, Hand in Hand. Weißt du noch? Ich weiß es auch nicht mehr. War der Taubenschlag wirklich in Masjukoszczyna oder vielleicht in Zielony Luch? Und war es wirklich Sonntag? Und war es wirklich Abend? Und wohnte dort wirklich jemand? So wie damals wir? Дякую, Тіна. Дякую вам Вер. усім за цю імпрезу. Дякую Юлії Тимофєєва, дякую Тетяна Юншман. Дякую, Альгерт Бахаревич. Дякую і книжки Юлії Тимофєєвої у перекладі Тіни Юншман і інших перекладчиків. Яны І ёсць в оригінале тут на так само. прадмове, там, де Сергей Шупа за ягоным столом, можна все гэта набыць. Ну і І запрашаю видавецтво Скарина. на нашу наступную імпрезу. Ужо зусім хутка.